Пра пераслед Андрэя Кудзіненкі паведаміў ягоны сябар, рэжысёр Януш Гаўрылюк. Паводле яго, у кватэры кінематаграфіста і ў прыватнай кінашколе «Кінакалайдар» ператрусы працягваліся каля 15 гадзінаў. У іх удзельнічалі супрацоўнікі КДБ і АМАПу. Падчас ператрусаў у Кудзіненкі забралі пашпарт і тэлефон, а ягоныя акаунты ў сацыяльных сетках і месенджерах, як сцвярджаецца, апынуліся пад кантролем сілавікоў. Са словаў Гаўрылюка, рэжысёру заявілі, што яму пагражае ад 8 да 12 гадоў пазбаўлення волі. Пасля гэтага ён быў вымушаны пакінуць Беларусь. Андрэй Кудзіненка – вядомы беларускі рэжысёр і сузаснавальнік фестывалю «Бульба-муві», супрацоўнічаў і з дзяржаўным «Беларусьфільмам». Вядомасць яму прынесла стужка «Акупацыя містэрыі» з нестандартным поглядам на часы Другой сусветнай вайны, а таксама першы беларускі містычны трылер «Масакра». Кінарэжысёр з намі на відэасувязі. Спадар Андрэю, добрый вечар. Вітаем вас на Белсаце. Добрый вечер. Наколькі мы ведаем, вельмі рана прыйшлі да вас з ператрусам. Распавядзіце, як гэта адбывалася? Моцна грукалі ў дзверы і крычалі: «Адкрывайце, міліцыя», так? Ну, адбылося вельмі рана, потому что я толькі ў панядзелак зарэгістраваў сябе як уладальнік сваёй кінашколы, где я быў педагогам дагэтуль. И праз дзень ко мне ранком пришли уже, что я финансую экстремистскую деятельность, и что мне знойдут какие-то там экстремистские материалы, может быть, зброя, что-то еще. И это было рано утром, я спал еще. Было 8 человек з ОМОНа, 2 следчых КДБ. И это для меня, ну, ничего не знайшли у меня у хате. Потом повезли меня в кайданках в офис киношколы, «Кінакалайдар» моей, где я кажу, что чему хутка, потому что это был там, ну, 3-й день працы мой як директор. И вот, что я мог зрабіць за эти 3 дні, это вельмі цікава. И так само в офисе так само ничего не знайшли яны, але сказали, что эту лавочку мы прикроем. Там запрашалі моих суседей, там, якія там были понятымі, им казали, что тут такое творится. Но я казал, что это все неправда. Это киношкола, где мы особливо только занимались там профессийным выхаваннем и адукацией. И это все было по договорам, по белому, я кажуть, и тому мы знаем, там, и я добра там ведаю там правила гульни. И то финансование замежа, которое меня шукали, конечно, его не было и не знайшли его. Спадар Андрэй, а вось чыста фармальна, яны ўвогуле неду называлі нейкі артыкул, з якога, як бы так бы мовіць, перапугу ўвогуле вось 8 чалавек тых амапаўцаў, 2 следчаў да вас уварваліся, скулі вас у кайданкі. Там те артыкулы, якія там былі, яны не звязаны. Я потом штосьці там пытаўся гугліць. Гэта такія артыкулы больш не 209-208 это артыкулы былі. Яны не звязаны з экстремістскай дзейнасцю. Да, махлярство какое-то там. Якое могло быць махлярство у мяне, які 3-й дзень толькі працаваў. Какой 3-й? Другі. Гэта было так само вельмі смешна. Але гэта ж была не першая кінашкола. Там іх зачыняюць апошнім часам адну там за другой. І тому что многие казали, что так само трэба чакаць. Ага, спадар Андрэй, распавядзіце, чаму зачыняюць гэтыя кінашколы, з чым гэта звязана? Ці зноўку просто такія нейкія падазрэнні, што могуць здымаць нейкае крамольнае кіно, ці па нейкім іншым прычынам? Ну, все, кто меня ведает, там и казал, там, кто связаны там и с офіцыйнай уладай, яны казали: вось вы добра там працуеце, тихо, спокойно, ніяк сабе там не проявляете там активно контактуючи там, и никаких там замежных у нас грантов там нема. Там мы живем только на договора, там, и что там платят люди, там невеликие гроши, платим податки и так далее, да. І тому що ми ведаємо, ну, які зараз обставини там в Україні в опошні часи, да. Ну, шукали гэта, шукали там штось там называли розные
организации, там Рада культуры, там давали вам гроши, там яшчэ хтосьці, там ну, ніякіх документов нету и этого не было. Ну, откуда это такие информация, но ну, гэта, па-першае, што чаму прыходзіць, так гэта ж вядома, потому что гэта ніяк не звязана з дзяржаўнымі установамі. Дзяржаўныя установы самі грошы нікому не выдаюць, акрамя сабе. І ў якім стане знаходзіцца на наше там кіно, гэта ўсе ведаюць, аб гэтым говорит прэзідэнт Лукашенко кожнаму новому міністру. І у якім стане знаходзіцца наша таксама акадэмія, дзе уже не могуць людзі працаваць, тому что гэтых спіскі там, іх там 5-6 гэтых спісаў. И из киностудии звольнять людей уже никому нельга там працаваць. И некому працаваць у навучальных установах. Люди и пытаются штосьці там находить у альтернативных гэтых вот просторах там. Ну. Спадар Андрэй, таксама паводле вас у ператрусах удзельнічалі двое супрацоўнікаў КДБ, старэйшы лейтенанты Лапацін і Белаванаў. У мяне пытанне, ці гэта канкрэтна вось гэтыя асобы лічылі, што ЮНЕСКО гэта ледзьве не экстрэмісцкая арганізацыя, бо ваша школа нібыта, ну, была такая ідэя, прынамсі, так, каб здабыць грошы з гэтай міжнароднай структуры. Ну так, была спроба там. Другі там Мілонаўка, кажусь. Там гэта людзі, яны ну, не вельмі дакладна ведаюць, чым займаюцца. Там у галіне культуры ніякіх адносін не маюць ні да мастацтва, ні для, ну, я так думаю, для будучыні дзяржавы. Таму што навадзіць такую паніку сярод тых людзей, якія ну, ведаюць там умовы існавання і працуюць там у гэтай галіне там уже больш за 30 гадоў. А там і падрыхтоўкі ніякай не было, і то, што яны нічога не знайшлі, гэта і вядома было. Ну, і называлі яны выпадкова якія-то там персонныя. І потым не было ніякай стратэгіі ў них, там гэта такі нахрап быў, штосьці там запугаць. Там. Але установа была адразу там зачыняць. Ну, напрыклад, што мы там нікому добра нічога не нясем там і так далей, што вось казалі, вы што там незалежныя, ад каго незалежныя? Во-во-во, вось гэта іх і спужала, так? Таму што, напрыклад, рэжысёр Андрэй Куціла яшчэ ў 2022 годзе прызнаваўся, што ўжо ў той час было, у апошні, можа быць, там год 21, можна было нейкае незалежнае кіно здымаць. Вось гэтыя 5 гадоў, пасля, нават 6 пасля 20-го года, як вы былі у Беларусі, знаходзіліся там, спадар Андрэю, што можна было, на ваш погляд, тады здымаць і чаго, ну, сапраўды можна было нарвацца на нейкія сур'ёзныя непрыемнасці з боку ўладаў? Ну, глядзіце, мы ж, па-першае, што кінашкола займалася, яна больш прафесійнымі рэчамі, такімі як там драматургія, там акторскае мастацтва і там рэжысура. А тэмы, якія бралі, ну, у меня ёсць такі праект «Хронатоп», які там ужо там 15 гадоў існуе, і ён займаецца такой міфалогіяй сучаснай, і што мець на ўвазе незалежна, ну, гэта так. Потому что ёсць розныя тэмы, не абавязкова яны будуць там палітычныя, феміністычныя, там они могуць быць міфалагічныя там і так далей. Але калі гэта ўсё ўпісваецца ў такой канкрэтны такі экстрэмісцкі напрамак, гэта так, гэта просто і незразумела, і шкодна, вельмі шкодна, потому что мы там працавалі з такі атмасфера апошнія там 3 гады, 3-5 гадоў, вядома, якая была. І людзям страшна было там кантактаваць друг з другом. А калі ўжо як такая арт-тэрапія была, што сталі сустракацца, глядзець кіно, вучыцца чамусь. То бок у людзей нават страх быў сабрацца, каб разам паглядзець кіно, так разумею. Ну так, ну і вось, і калі ну, у кожнага ёсць такое, што час ідзе, штосьці должно змяніцца. Былі ж іншыя часы, што там праходзіць ітэрацыя, і штосьці там лягчае ў адносінах там да ўсіх.
Ну так як было з вашым фільмам, які забаранілі і потым толькі ў 2010 годзе афіцыйна дазволілі, далі ліцэнзіённае Ненадолго. пасведчанне так у пракат, і вы вымушаны былі таксама за мяжой доўгі час знаходзіцца. Ну так, конечно. Я потом и працаваў там, ну, там больше за 15 годов там не ў стране, потому что не давали ў дзяржустановах працаваць. Спадар Андрэй, мы сёння таксама Да. пыталіся ў гледачоў нашай YouTube-трансляцыі, навошта рэжым пераследуе дзеячаў культуры. Было 4 варыянты адказаў і перамог. Бо рэжым знішчае беларускае. 64%, 19% тых, хто ўзяў удзел у пытанні, мяркуе, што рэжым баіцца свабоды. Бо рэжым неадукаваны, 12% ненавідзіць культуру, 5%. Гэта як галоўную прычыну падалі нашыя гледачы, 5% нашых гледачоў. На вашу думку, увогуле, вось той пераслед, які зараз ёсць, і тое, што навязваецца такі страх народу, страх таксама людзям творчым, бо вядома, што творчасць патрабуе вось гэтай нейкай такой, ну, вольнасці, так? Мастак патрабуе нейкай вольнасці. Як яна ўплывае увогуле на таленты ў Беларусі? Ці не ёсць так, што людзі просто закопваюць свае таленты, бо баяцца іх раскрыць, ведаючы, што за гэта можа прыйсці пакаранне? Ну, гэта таксама улады страляюць сябе ў ногу, потому что яны не могуць размаўляць. І ўзровень гэтых людзей, хто з таму размаўляў, ставіў гэтае пытанне, гэта ўжо заметна, і што там яны больш шкоду прыносяць там краіне і будучыню, потому что культура гэта самае галоўнае, што ёсць у нас. А тое, што ў якім стане знаходіцца той жа кінематограф там, ну, і тое, што мы не берем ніякіх там грошай там у дзяржавы, самі працуем на сваіх працоўных месцах і там даём вам падаткі, на якія вы мяне прэсуеце там. Ну, як гэта можна адносіцца к гэтаму, да? Заходзячы з вашага ранейшага вопыту і сённяшніх беларускіх дакументалістаў, якія таксама вымушана былі пакінуць радзіму, ці можна за мяжой ствараць сапраўды незалежнае кіно пра Беларусь і з удзелам, напрыклад, у тым ліку беларусаў? Як вы гэта бачыце, ну, у перспектывы бліжэйшых гадоў? Ну, глядзіце, тут таксама гэта вельмі такое пытанне, чаму я і зноў вярнуўся ў Беларусь. Потому что быць таким адарваным ад сваёй краіны, ад свайго культурнага кода, да, і гэта табе выталківае ў іншыя там у камерцыйныя моманты, у палітызаваныя моманты і так далей, да. І ты таксама не можаш вырвацца з гэтага кола. Ты ўжо такі стэрэатыпны мастак. А мастак все ж таки ён змяняецца заўсёды. І таму для мяне было, я кажу, што для мяне, як для мастака, там для артиста, так, вельмі галоўна не зрабіць там адзінку, там фільм, так, а зрабіць такі праект, такі пасіянарны, такое, я адчуваю такую місію сваю, так, у таким зрабіць такую некую культурную творчую прастору. Там і назывался гэта кінакалайдер, там дзе людзі разганяюць сабе там да творчых хуткасцей, да, і робяць фільмы, ось як мой проект «Хронотоп», без усякого там грошай, калектыўным метадам у кароткія тэрміны, так. Таму То, что ты робишь там 3 гады, там кожны дзень, там кожную хвіліну, укладываешь все свое жыццё, там і кожную свою там і грошы, і сілы, і веды, і тут гэта все разбураюць там не вельмі адукаваныя людзі там за 12 гадзін, ну просто... Гэта жахліва, гэта сапраўды гучыць вельмі жахліва, але ведаем, што мастакі заўсёды знаходзяць нейкія сілы для творчасці нават у самых складаных сітуацыях. У тым ліку вы, і вам дзякуй вялікі, зычым, канечне ж, поспехаў